Верхнядзвінск рыхтуецца да дажынак 2018. Да свята працаўнікоў вёскі ў горадзе трэба рэканструяваць каля 200 аб'ектаў. Каго шукае работа? Прагноз сітуацыі на рынку працы Віцебскай вобласці ў 2018 годзе прадстаўлены. 100 па 100. 100-кіламетровы марш-хід-дог да Дня абаронцаў Айчыны і стагоддзя ўзброеных сіл Беларусі здзейснілі дэсантнікі. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Верхнядзвінск рыхтуецца да дажынак. У гэтым годзе фестываль кірмаш працаўнікоў вёскі прыме гэты прыгожы горад з багатай гісторыяй. Каля 200 аб'ектаў увайшлі ў план рэканструкцыі. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў разам з кіраўніцтвам раёна абмеркаваў ход работы, падкрэсліў, што пры іх правядзенні неабходна ўлічваць патрэбы гараджан. Падрабязнасці ў Віктара Праліча. Маштабнае пераўтварэнне Верхнядзвінска пакуль наперадзе. Асноўныя работы зараз у большасці сваёй знаходзяцца ў статусе праектна-каштарыснай дакументацыі. Рэканструкцыі і завяршэння будоўлі чакаюць каля 200 аб'ектаў. Сделали основание, сделали тут мелиорацию, выставили бордюр. Субботника потратили 20 тысяч новыми деньгами субботников. Ну и здесь хотим то, что вы говорили, сделать универсальную спортивную площадку с ограждением, с искусственным покрытием. Можно будет там футбол. Полностью огораживаем. Да. Отдельные площадки. Ну, пожалуйста, приходите, тренируйтесь. Сярод галоўных і чаканых жыхарамі фізкультурна-спартыўны комплекс. Работы тут пачаліся ў верасні минулага года. Будынак плануюць зрабіць шматфункцыянальным. Акрамя трэнажорнай і фітнес-залы з'явіцца тут і басейн. Ребятишки чуть из 3-летних. От 4 до 6, от 6 до 9 и от 9. Вы по годам называете? Да. То есть 4 В лет? принципе, понятно. Здесь можно начинать процесс обучения. Да. Навыки давать. Там 3 дорожки нормальных, на которых могут плавать взрослые дети. А вось былую гасцініцу ператвораць у адно з аддзяленняў паліклінікі. Тут размесціцца дзённы стацыянар, а таксама прыём будуць весці ўрачы агульнай практыкі, закупяць і сучаснае абсталяванне. И мы еще, конечно, хотим здесь флюорографический аппарат установить, я думаю. Это будет, Юрий Николаевич заверяет, здесь какие-то средства привлечь сюда. Централизованный вокзал по республиканского бюджета. Закупаются кабинеты врача общей практики, насколько я знаю. Говорили? Да? И у нас Все, что мы договорились, давайте делать. Да. Не отступать. У спісе рэканструкцыі асобным пунктам стаіць і добраўпарадкаванне месцаў адпачынку гараджан. Верхнядзвінск, горад з багатай гісторыяй, менавіта яна будзе натхняць мастакоў, якія зоймуцца ўпрыгожваннем вуліц і паркаў. Город, видите, основался на реке. На реке. Река была главная магистраль была, магистраль была и так далее. Отсюда жизнь начиналась. Вот надо тогда в память реке что-то, наверное, и обыграть. Губернатар таксама зайшоў у раённы дом культуры. Зараз тут ідзе рамонт. У планах прывесці ў парадак фае, сцэну, рэпетыцыйныя класы. Дом культуры – адно з любімых месцаў адпачынку верхнядзвінцаў. Мясцовыя артысты вядомы далёка за межамі раёна. Каля дзясятка калектываў мае званне народных. Усе яны ўжо рыхтуюць святочную праграму да фестывалю кірмашу «Дажынкі 2018». Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Верхнядзвінск. Эксперты прагназуюць у 2018 годзе ў Віцебскай вобласці рост аб'ёму вытворчасці паслуг і павелічэнне колькасці працоўных месцаў. Прагноз сітуацыі на рынку працы паўночнага рэгіёну прадставілі ў Віцебску спецыялісты шведскай дзяржаўнай службы занятасці. Разам з камітэтам па працы, занятасці і сацыяльнай абароне аблвыканкама яны рэалізуюць сумесны праект «Удасканалення дзейнасці службы занятасці насельніцтва Беларусі». Яго фінансуе шведскае міжнароднае агенцтва па супрацоўніцтве ў галіне развіцця. Хто запатрабаваны на рынку працы у матэрыяле Юліі Устінавай. Сёння сярэднестатыстычны беспрацоўны Віцебскай вобласці – гэта 44-гадовы мужчына, які мае прафесійна-тэхнічную адукацыю. Якія прафесіі будуць запатрабаваны на рынку працы ў бліжэйшы год? Спецыялісты Віцебскай службы занятасці шукалі адказ разам з міжнароднымі экспертамі. У Швецыі прагноз рынку працы складаецца двойчы ў год. Гэта дазваляе адсочваць і граматна планаваць работу. Здабытая ў даследаваннях інфармацыя важная для грамадзян, якія страцілі працу і мае вялікае значэнне для эканомікі краіны. Дасведчаны чалавек зможа хутчэй падладкавацца пад абставіны, пройдзе навучанне і атрымае новую працу. Тым самым ён павысіць узровень занятасці. А як вядома, ключавымі фактарамі развіцця эканомікі з'яўляецца занятасць насельніцтва і высокая прадукцыйнасць працы. Такой прогноз рынка труда делается для того, чтобы иметь возможность оценить развитие в будущем, оценить развитие рынка труда. И исходя из этого планировать как политику рынка труда, так и активные меры содействия занятости.
Прагноз складзены на падставе апытання арганізацый, якія аказваюць значны ўплыў на фарміраванне рынку працы в области. У даследаванні прынялі ўдзел 156 наймальнікаў дзяржаўнай і прыватнай формы ўласнасці розных сфер эканомікі. Агульная колькасць работнікаў гэтых прадпрыемстваў – 82 тысячы чалавек. Па відах эканамічнай дзейнасці 37% рэспандэнтаў адносяцца да апрацоўчай прамысловасці, 17% да сельскай гаспадаркі, 15% да будаўніцтва. Аналіз эканамічных, дэмаграфічных паказчыкаў і вынікаў апытання наймальнікаў дазволілі спрагназаваць тэндэнцыі на рынку працы, падрыхтаваць і прадставіць барометр магчымасцяў працаўладкавання на 2018 год. На основании этого барометра профессий мы определимся с учебными заведениями, подскажем где-то, какие нужны профессии, на каких надо обучать больше, но характеризуется тем, что сегодня рынок труда все-таки востребован квалифицированными специалистами. Сегодня нужны люди грамотные, с современными знаниями и современными умениями. А это нам будет давать, естественно, система образования. Сёння коэфіцыент напружанасці на рынку працы рэгіёну, колькасць беспрацоўных на одну вакансію складае 0,7. Спецыялісты сцвярджаюць, што намеціліся станоўчыя тэндэнцыі. Эксперты прагназуюць, што ў 2018 годзе павялічацца аб'ёмы вытворчасці і паслуг, будзе створана больш працоўных месцаў, пашырацца магчымасці працаўладкавання для кваліфікаваных вопытных работнікаў з шырокім спектрам уменняў і навыкаў. Асноўная маса новых працоўных месцаў будзе створана ў апрацоўчай прамысловасці, сельскай, лясной гаспадарцы, гандлі. Юлія Устінова, Сергей Котаў. Навіны. Віцебск. Не людям, а сабе. Па выніках праверкі ўпраўлення дэпартамента фінансавых расследаванняў узбуджана крымінальная справа за крадзеж шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі ў адносінах да былога антыкрызіснага кіраўніка адкрытага акцыянернага таварыства «Кім». Праваахоўнікі ўстанавілі, што мужчына на працягу 2017 года атрымліваў зарплату па трайным тарыфе і такім чынам завалодаў грашовымі сродкамі ў памеры больш за 14 тысяч рублёў. Нагадаем, у 2015 годзе эканамічны суд прызнаў буйное прадпрыемства лёгкай прамысловасці банкрутам і пастанавіў ліквідаваць яго. Антыкрызісны кіраўнік упаўнаважаны быў прадаць маёмасць фабрыкі і задаволіць патрабаванні крэдытораў, у тым ліку пагасіць запазычанасці былым супрацоўнікам па заработнай плаце. Сумы даўгоў Кіма перавышалі 30 мільёнаў рублёў. Працэдуру ліквідацыі не ўдалося завяршыць за год, як планавалася. Яе некалькі разоў працягвалі, за гэты час праз аўкцыёны рэалізавалі 2 памяшканні магазінаў фабрыкі ў самым цэнтры Віцебска, загарадны лагер «Чайка» і частку тэхналагічнага абсталявання. Тым не менш, разлічыцца па зарплаце з былымі работнікамі прадпрыемству не атрымалася. Согласно действующему законодательству, за осуществление своих полномочий в процедуре банкротства управляющему ежемесячно вне очереди выплачивается заработная плата за счет средств предприятия, исходя из среднемесячной заработной платы по республике. В нарушении действующего законодательства антикризисный управляющий с использованием служебного положения давал указания на начисление ему заработной платы в период с февраля по декабрь 2017 года, превышающие допустимую в 3 раза. Таким способом управляющий завладел денежными средствами предприятия в размере более 14 тысяч рублей, то есть в крупном размере. Эканамічны суд Віцебскай вобласці вызваліў менеджера ад выканання абавязкаў кіраўніка ў справе аб банкрутстве яшчэ ў снежні. Віцебскі «Кім» быў 5-м дзяржаўным прадпрыемствам на рахунку спецыяліста, якой ён праводзіў праз працэдуру ліквідацыі. Мужчына неаднойчы прызнаваўся, што гэта самая складаная справа ў яго кар'еры. Віцебскае абласное аб'яднанне праваслаўных жанчын падпісала пагадненне аб супрацоўніцтве з Саюзам праваслаўных жанчын Белаяр'я і міжнароднай грамадскай арганізацыі «Саюз праваслаўных жанчын». Абарона мацярынства і дзяцінства, адражэнне сямейных каштоўнасцяў, падтрымка сацыяльна неабароненых катэгорый насельніцтва – асноўныя мэты і задачы, якія аб'ядноўваюць 3 арганізацыі. У планах плённае супрацоўніцтва ў напрамках валанцёрства і дабрачыннасці. Падпісанне пагаднення аб супрацоўніцтве ладзілася ў Белаярскім, расійскім горадзе пабраціме Віцебска. На ім прысутнічаў архіепіскап Віцебскі Аршанскі Дзімітрый. Падчас свайго візіту ў Белаярскі раён уладыка таксама ўзначаліў службу ў храме прападобнага Серафіма Сароўскага, прыняў удзел у пасяджэнні круглага стала, якое было прысвечана пытанням духоўна-маральнай адукацыі моладзі, сустрэўся з мясцовымі валанцёрамі і пабываў у цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва горада Белаярскі.
Урачыстай сустрэчы і мітынгам у Ізярышчы фінішаваў 100-кіламетровы марш-кідок віцебскіх расійскіх дэсантнікаў. У лыжным пераходзе ўдзельнічалі разведчыкі 103-й асобнай гвардзейскай паветрана-дэсантнай брыгады. У Радоўскім раёне яны сустрэліся з братамі па зброі з Расійскай Федэрацыі. Падчас лыжнага пераходу дэсантнікі ўсклалі кветкі да помнікаў і воінскіх пахаванняў. Мы затронули те деревни, в которых военных гарнизонов нет. Специально было выбрано так, чтобы мы проходили по этим деревням, памятники приводили в порядок и отдавали воинское приветствие. Поэтому получилось, с белорусской стороны мы в 19 захоронений прошли, и российская сторона 22 захоронения. Если брать нашу всю великую вот эту нашу историю совместную, да, ее же нельзя разделить. Ее нельзя разделить, потому что, ну как можно забыть тех первых героев, которые 100 лет назад первый организованный бой свой дали под Псковом и Нарвой. Как можно забыть людей, которые защищали Брестскую крепость в годы Великой Отечественной войны? Те, которые бились за Сталинград, обороняли Одессу. Ведь этого нельзя забыть. Кто это сделал? Защитники Отечества. Поэтому и в России, и в Беларуси отмечается этот святой для всех праздник – День защитника Отечества. 100-кіламетровы марш-кідок ладзіўся ў гонар Дня абаронцаў Айчыны стагоддзя ўзброеных сіл Беларусі. Урачыстыя мерапрыемствы, прымеркаваныя гэтай даце, пройдуць па ўсёй краіне 23 лютага. 6 узнагарод вышэйшага гатунку заваявалі віцябляне на адкрытым першынстве вобласці ў рамках рэспубліканскага турніру па таэквандо, прысвечанага Дню абаронцаў Айчыны. Спартыўны форум стаў своеасаблівай праверкай сілаў напярэдадні буйных міжнародных стартаў. Тэму працягне Сергей Мисурагин. Першы турнір па таэквандо, прысвечаны Дню абаронца Айчыны, які ладзіўся ў Віцебску 20 гадоў таму, сабраў усяго 200 беларускіх спартсменаў. Сёлета ў спаборніцтвах прымаюць удзел 650 прадстаўнікоў усходніх адзінаборстваў з 4 краін свету. Што не старты, то рэкорды па колькасці ўдзельнікаў. Прадстаўнікі ўсходніх адзінаборстваў Віцебскай вобласці дэманструюць, наколькі папулярны і развіты ў рэгіёне алімпійскі від спорту. Падчас турніру ў зале спартыўнага комплексу «Камсамолец» яблыку не было дзе ўпасці. Паядынкі ішлі бясконцай чаргой адразу на некалькіх дыванах. Настаўленні спецыялістаў, падказкі трэнераў і гучная падтрымка балельшчыкаў не заціхалі ні на хвіліну. Дагэтуль у таэквандыстаў быў насычаны трэніровачны графік, зборы, спарынгі, спаборніцтвы. Турнір да Дня абаронцаў Айчыны – чарговы выклік і магчымасць праверыць, у якой форме знаходзяцца лідары каманды. На Олимпийских днях молодежи Республики Беларусь мы заняли второе командное место команды Витебской области. 3 человека у нас отобраны в команду, сборную команды Республики Беларусь для участия в чемпионате мира среди юниоров, который пройдет в Тунисе в апреле месяце. Наш турнир является этапом отбора и контрольным стартом на эти соревнования. Спецыялісты ў адзін голас кажуць аб высокім узроўні канкурэнцыі на турніры. Каманды сапернікаў прывозяць у Віцебск моцных, добра падрыхтаваных таэквандыстаў, каму па сілах пазмагацца за ўзнагароды. Упершыню ў паўночны рэгіён Беларусі завіталі і спартсмены з Москвы. Состав у россиян был боевой. Наш тренер интересуется турнирами, в том числе турнирами ближнего зарубежья. Знаем, что уже 20 раз проходит турнир в Витебске. И мы также решили привести своих спортсменов, достаточно сильных, посмотреть на ваших и показать своих. Сярод старажылаў спаборніцтваў каманда са Смоленска. Суседзі не прапускаюць ніводных стартаў. Заўсёды прывозяць максімальную колькасць удзельнікаў, каб праверыць іх у шматлікіх спарынгах. Около 60 человек. Сражаемся во всех весовых, практически во всех возрастных группах. Ездим каждый раз, когда приглашают. То есть мы же рядом, мы же города-побратимы, поэтому должны поддерживать дружеские связи. Устраивает все абсолютно, потому что приезжаем к друзьям. Спаборніцтвы ладзіліся на працягу 2 дзён. Дзесяткі камплектаў узнагарод былі разыграны ў 3 узроставых групах. На рахунку віцяблян 6 першых месцаў і перамога ў агульнакамандным заліку. Сергей Мисурагин, Олег Чарняк. Навіны Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы. Синоптики паведамляюць, заўтра па вобласці воблачна з праясненнямі, на большай частцы тэрыторыі снег. На дарогах месцамі галалёдзіца. Вецер няўстойлівы 3-8 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы -7-12, пры праясненнях да 18 марозу. Днём -3, -8. У Віцебску невялікі снег, тэмпература паветра ноччу -10-12, днём 5-7 градусаў ніжэй за нуль.